З намі на відэасувязі знаходзіцца галоўны дарадца Светланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Вечар добры, спадару Франак. Добрый вечер. Добрый. Ну, так, пачнем ад самага пачатку, відаць, так, ад тэлефонных размоваў, яшчэ перад самітам на Алясцы, якія адбыліся паміж Менскам і Вашынгтонам. Прашлі амаль суткі з таго моманту, вы ўжо заважылі, можа, нейкія рухі, сігналы з боку Менску, ці наадварот, можа, Вашынгтон з вамі на сувязь выходзіў, і неяк працэс нейкі запушчаны, нейкі ідзе заўважны? Ну, адразу пасля званка Трампа Лукашэнку мы звязаліся з камандай Белага дома дзярждэпартаменту, якая займаецца вызваленнем палітвязняў, і правялі з імі кансультацыі, атрымалі інфармацыю, пра што была размова і якія наступныя крокі, выказалі свае чаканні пра магчымае вызваленне, таму што ёсць спадзяванне, што гэты званок сапраўды паскорыць вызваленне. Трымаем кулачкі, але тут няма гарантыі і няма пэўнасці, што гэта адбудзецца. А потым ужо Коул і Сміт, з якім жа мы і размаўлялі, яны ўжо правялі размову паўторную з Лукашэнкам пра дэталі, як далей рухацца наперад. Ясна, што Лукашэнка ён хоча атрымаць усё, не даўшы нічога. Наше чаканне і мэта гэта вызваліць усіх. І скарыстацца гэтым вакном магчымасцяў, гэтым званком Трампа, каб спыніліся рэпрэсіі, каб усе выйшлі на свабоду, каб сітуацыя ў Беларусі істотна змянілася. Таму што цяпер сапраўды вот гэтае вакно магчымасцяў, яно ёсць, яно невялікае, яно можа быць недоўгатэрміновае, але мы проста павінны ім карыстацца ў нашых беларускіх інтарэсах. І тут у Трампа свой інтарэс. Гэта дасягнуць міру, дабіцца гуманітарнай перамогі, вызвалення людзей, захаваць жыцці людзей. А у нас мэта выратаваць сваіх зняволеных. І я думаю, тут мы будзем рухацца разам з амерыканскай адміністрацыяй. Вы кажаце, што няма гарантыі аб вызваленні палітвязняў, так, хаця і цягам гэтага года вызваленне фактычна адбываецца, хоць па кропельцы, так, і столькі ж ці нават болей набіраюцца таксама. Чаму няма гарантыі? Бо Александр Лукашенко і казаў у інтэрв'ю так, Саймону Шустару, што магу Ціханаўскага, магу там усіх вызваліць, так, там, палітвязняў. У чым перашкода? Ну, тому што Лукашенко бачыць палітвязняў як уласнасць, як закладнікаў, як свой адзіны актыў, які ён можа прадаваць, і ён хацеў бы ім гандляваць максімальна. І ён разумее, што калі ён спыніць рэпрэсіі, калі пачне вызваляць палітвязняў, ён перастане быць цікавым свету. І вось у гэтай такой палітычнай пастцы ён апынуўся, але і міжнародная супольнасць апынулася. І для Лукашэнкі зараз задача як можна больш атрымаць, зрабіўшы як можна менш. І ён хацеў бы вызваліць пару дзесяткаў чалавек, ці пару соцень, у лепшым выпадку, ўзамен, напрыклад, на зняцце санкцыяў. Але ёсць праблема, што калі будуць знятыя санкцыі, а 1000 чалавек застанецца сядзець у турмах, то як далей рухацца? І таму тут наша задача гэта максімум выціснуць, што магчыма. Менск, зараз мяч на баку Менску. Ну, далей кансультацыі трываюць, безумоўна, на ўзроўні Рыбакова яны ў асноўным ідуць. Пакуль няма рашэння пра зняцце санкцыяў. Гэта не пытанне сённяшняга дня. Лукашенко і так ужо атрымаў вельмі шмат. Ён атрымаў званок з лідарам Злучаных Штатаў Амерыкі ўпершыню за 30гадовую кар'еру. І я думаю, што цяпер ён павінен зрабіць наступны крок. Ну вось пра гэты званок ён звярнуўся да Лукашэнку, глыбока паважаны спартар прэзідэнт. Многія пабачылі ў гэтым змену палітыкі ЗША, так, цяпер не Светлана Ціханаўская ёсць на міжнароднай арэне прадстаўніком Беларусі для Вашынгтона. Прынамсі, як офіс на гэта вось адрэагаваў, на гэты выклік у сваім пазіцыянаванні? Ну, трэба разумець такую спецыфіку палітыкі і стылю Дональда Трампа, што ён размаўляе з усімі і з міжнароднымі злачынцамі, калі трэба дасягнуць міру, і пасылае там энвояў да Пуціна, разумеючы, што Пуцін забівае ўкраінцаў кожны дзень. У яго мэта гэта быць міратворцам. Трамп гэта такі Аан 2025 году, здачу якога ўсіх памірыць, усадзіць, вырашыць крызісы і пры гэтым абараняць інтарэсы Амерыкі. І ён з гэтай функцыяй у многіх рэгіёнах спраўляецца выдатна, таму што сапраўды некалькі войнаў за апошнія паўгоду былі спыненыя дзякуючы ягоным намаганням. Таму яго трэба менавіта такім чынам успрымаць. Ён не ўспрымае нейкія там полісі, палітыкі, якія былі шмат гадоў, дакументы, якія ў Злучаных Штатах Амерыкі там распрацоўваліся па кожнай краіне. Для яго гэта не існуе. Існуе гэты момант,
існуе ягонае бачанне і рашэнне. Калі ён бачыць, што ёсць рашэнне ці ягоная роля у нейкім крызісе, то ён проста туды ідзе і рухаецца наперад. І я думаю, што ён самастойна гэтае рашэнне прымае. Таму ён пазваніў Лукашэнку. Я не выключаю, што ён пазвоніць Ціханаўскай. Ён, з аднаго боку, там спрабуе вызваляць палітвязняў, камунікуе з Рыбаковым, але пры гэтым мы рыхтуем далей стратэгічны дыялог. Я думаю, што якраз Трамп можа зрабіць для Беларусі вялікую паслугу, не толькі вызваліўшы палітвязняў, што задача нумар адзін, але сапраўды дабіцца больш істотных пераменаў. Вось тое, пра што мы называем дыялогам, вырашэннем крызісу, нацыянальным прымірэннем, калі ён зразумее, адчуе, што гэта ў яго сілах, і ён можа сапраўды сітуацыю Беларусі памяняць да лепшага і давесці Беларусь да свабодных выбараў, да мірнага транзіту, то беларусаў запомнілі яго сапраўды як вялікага героя, які вырашыў тое, што не мог вырашыць ніякі іншы лідар. Ну вось пра палітвязняў вы кажаце, што пару дзесяткаў чалавек магчыма выпусціць. То бок і я таксама гэта прачытаў, што гэта будзе такая схема, так? Бо Александр Лукашенко ў адказе Трампу напісаў, што мы працягваем, мы не спыняем працу па вызваленні палітвязняў. Я так разумею, што вось будзе працягвацца менавіта гэтая схема, як мы маем цягам гэтага года, а на якія кампрамісы, скажем так, афіцыйны Менск гатовы ісці ў пытанні палітвязняў, тому што для мяне дагэтуль не да канца зразумела, чаму ён всіх не вызваляе, і я нават маю такую тэорыю, што справа ў лагістыцы, што ён проста не ведае, куды гэтых всіх людзей падзець, умоўна кажучы, так, і што будзе на наступны дзень, калі ён вызваліць, так, у Беларусі і з Беларусю агулам, бо і тут вот маем таго ж самага Віктара Бабарыку, да, там і Мікалая Статкевіча, там Машу Калеснікаву, мноства. На якія кампрамісы і вакол чаго канкрэтна можа ісці гандаль у гэтым пытанні, таму што мы разумеем, што Трамп таксама ж яму прапануе нейкі бізнес, бо інакш Трамп не ўваходзіць у вырашэнне канфліктаў толькі праз бізнес-праекты. Вось што з боку ЗША Трамп прапануе там нейкую здзелку, пакупку чагосьці, так, ці нейкі бізнес, а чаму Лукашенко вось не можа да канца пайсці на гэтыя крокі? Няўжо можа Масква, напрыклад, глядзіць на гэта ўсё, і ён баіцца, каб не перагнаць Маскву у сваім збліжэнні з ЗША, так, а каб ісці за Масквой у збліжэнні? Вялікае пытанне. Не, я думаю, што Лукашенко узгадняе ўсе свае крокі з Масквой, у тым ліку камунікацыю з Дональдам Трампам з амерыканскай адміністрацыі, гэта сакрэт Палішанеля. Трамп падняў планку вызваліць усіх, я думаю, што ён будзе займацца, раз ён публічна, пісьмова гэта паабяцаў і гэтае патрабаванне выставіў, то мы павінны разлічваць і змагацца за вызваленне ўсіх. Папярэднія вызваленні, якія адбыліся без нейкага абмену на санкцыі, і Зянковіч, і Ціханаўскі, і замежнікі, якія і Нюфер, якія былі вызваленыя, усе былі вызваленыя без нейкіх саступак з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Тут спрацаваў сам аўтарытэт Трампа. Я не выключаю, што і аўтарытэту Трампа, і вось званка, а можа быць нават візіту, можа быць дастаткова, каб рэальна вызваліць цих людзей. Для Лукашэнкі прызнанне, но нават важнейшае зараз за грошы. І калі Трамп гэта адаб'ецца, конечно, мы будзем гэта толькі вітаць. Наконт лагістыкі, Лукашенко хацеў бы ўсіх выкінуць за мяжу. Это не сакрэт. Мог бы, выкінуў бы мільёны беларусаў, усе, хто не згодныя, не лаяльныя, не моляцца на ягоны партрэт кожны дзень. І тое самае з палітвязнямі. Калі гаворка пра 1150 ці 1300 чалавек па спісе дысідэнта, то іх вывесці трэба ў бяспечную краіну. Гэта, безумоўна, незаконна, гэта дэпартацыя, а не вызваленне. Але гэтая краіна павінна быць гатовая прыняць. Таму тут шмат таксама праблемаў, як гэта арганізаваць. Калі гаворка не пра вызваленне, а пра дэпартацыю. Але калі, напрыклад, будзе такое рашэнне, то мы, як дэмакратычныя сілы, павінны быць гатовыя прыняць любую колькасць. Але мы будзем змагацца да самага апошняга моманту, каб людзі мелі магчымасць застацца ў Беларусі, каб не было прымусовага выдварэння з краіны. Франак, то у нас акурат есть выказванне прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету спадарыні Зазулінскай пра тое, ці грамадзянская супольнасць дасць рады прыняць столькі палітвязняў на раз, і вяртаемся, працягнем дыскусію, як мы можам это зрабіць. Так, у нас ёсць міжнародны гуманітарны фонд, але сродкаў у ім можа аказацца недастаткова для такой маштабнай дапамогі. У выпадку, калі гэта адбудзецца, мы абвесцім пра каналы камунікацый для ўсіх, хто гатовы будзе далучыцца да гэтага кроку салідарнасці. Так, ну, імаверна, тут будзе ў падтрымку і Польшча, так, і польскі ўрад, які і так шмат дапамагае грамадзянскай супольнасці, і Літва. І вось, калі казаць пра Літву,
так і не адказаў пакуль што, не адказалі на маё пытанне датычна бізнесу, які можа бачыць бізнес у Беларусі Дональд Трамп, каб прапанаваць Лукашэнку. Ну, бо Беларусь калі, мне здаецца, гэта малавата для здзелкі такой глобальнай, так, маю на ўвазе зняцця санкцый з Беларусь калі, тым больш, дзеля гэтага трэба ж яшчэ будзе і Літву неяк угаварыць, так, на тое, каб гэтыя санкцыі былі адмененыя. Што гэта можа быць? Это Беларусь калі, гэта газавая труба, пра якую кажа Ігор Тышкевіч і будзе неўзабаве ў нашым эфіры. Я думаю, что для Лукашенко наибольш важные, конечно, это калійныя санкцыі, гэта банкаўскія санкцыі, гэта абслугоўванне самалётаў, але Лукашенко ўжо знайшоў лазейку, як абыходзіць гэтыя санкцыі, таму ўжо на гэтым не настойвае. Я думаю, что это вось той пакет, што крытычна важны. Наконт астатніх інвестыцыяў, то, ну, безумоўна, штаты зацікаўленыя прадаваць сваю нафту, як яны рабілі да 19 года, і некалькі танкераў Беларусь прыбылі, зноў жа праз балтыйскія парты. Але любы гандаль, які ў інтарэсах ЗША, ён бы мог працаваць з Беларусю. Просто пры лукашэнкаўскай Беларусі, непрадказальнай, ваюючай, ізаляванай, і гэты гандаль не будзе развівацца, так ці інакш. Мы таксама гэта абмяркоўвалі з амерыканскай адміністрацыяй, што толькі пры транзіце, толькі пры дэмакратызацыі Беларусі Беларусь можа стаць нармальным надзейным партнерам для гандлю і для амерыканскіх інвестыцыяў ЗША ў будучыню. Ну і няўжо Валентин Рыбакоў гэтага не разумее? Я думаю, Менск гэта таксама разумее, але таксама яго пэўныя мовы ёсць складанасці, звязаныя з гэтым транзітам, так? І таксама мы разумеем, што цяпер вот эта сделка, которая адбываецца, што яна ўжо в працэсе рэалізацыі, так? Мы там, Путін там ужо рэгіструе нейкія амерыканскія кампаніі, так? Плюс нават гэты званок Лукашэнку сведчыць пра тое, што мы шмат чаго не ведаем, дзе Беларусь задзейнічана, так, у гэтым перамоўным працэсе. То бок гэтая сделка цяпер на доўгія гады мае Беларусь нейкім чынам фіксаваць у Еўропе з пункту гледжання, так, і бяспекі, і палітычнага ладу. Вось наколькі гэта магчыма ў сённяшняй сітуацыі? Так? Ну, мы тут уже падыходзім да гэтага круглага стала, магчыма, ці... Я думаю, што ключавы голас мае еўрапейскі звяз. Гэта асноўны гандлёвы партнёр. Ад еўразвязу залежаць ягоныя пазіцыі і пазіцыянаванне Беларусі, і будучыня, і бяспека, і эканамічны дабрабыт не ад ЗША. ЗША тут важнейшы для Лукашэнкі менавіта як прызнанне, каб выйсці з гэтай ізаляцыі шматгадовай. Ну і мы бачым, што Трамп як бы ставіць прызнанне умовай для прызнання умовы вызвалення палітвязняў, што добра, што ёсць нашай супольнай з вамі заслугай. Мы гэтую тэму палітвязняў зрабілі такой чырвонай лініяй для любых камунікацыяў з рэжымам. Да. Еўразвяз займае прынцыповую пазіцыю, Літва не саступіць, Польша не ступіць, ніхто ніякія санкцыі супраць Лукашэнкі здымаць не збіраецца, і ніякае прызнання Лукашэнкі ў бліжэйшы час не будзе. Таму тое, што робіць Трамп і ЗША, гэта адно. Але пазіцыя еўразвязу, яна зусім іншая. Франак, атрымліваецца, і здзелкі не будзе. Франак, атрымліваецца, і здзелкі тады не будзе. Здзелка будзе, але яна будзе толькі па палітвязням. Толькі па палітвязнях, тое, што тычыцца ЗША, і тое, што ЗША можа прапанаваць Лукашэнку. Калійныя, фінансавыя санкцыі і нейкія міжнародныя. І таму казаць пра нейкі там адкрыццё гандлю, там транзіту праз Літву, гэта не ва ўладзе гэта прымаць. І наўрад ці Трамп з усёй ягонай сілай ён зможа пераканаць еўрапейскі звяз зараз забыцца на ўсе злачынствы Лукашэнкі, перагарнуць старонку і пачаць з ім сябраваць. Лукашенко таксічны для ўсіх палітыкаў. Я думаю, што і амерыканцы, якія з ім камунікуюць, яны не вельмі камфортна з ім камунікаваць. Але яны гэта робяць, таму што мы іх пра гэта просім. Так, але вось мы меры і дапамагаць вызваліць. Так, вось мы гэта і зразумелі, што цяперашняя вся эта здзелка датычыць толькі палітвязняў, калі казаць пра беларусаў, так, і грамадзянскую супольнасць. Вось што толькі на кану. Ну, а дэкрыміналізацыя грамадска-палітычнай дзейнасці ў Беларусі, так, амністыя, гэта ўсё далей. Гэта ўсё не цяпер, гэта ўсё можа ўжо пасля трохбаковай, так, сустрэчы Пуцін, Зеленскі, Трамп. Не, я думаю, што все-таки беларускі трек трошки асобна ідзе, хаця, вядома, ён частка агульных перамоваў, якія былі на Алясцы, якія працягнуцца трохбаковымі, але все-таки беларускі гуманітарны трек, ён тут асобнай лініі. Яго вядуць іншыя людзі, там іншыя умовы выстаўляюцца. Так, яно ў першую чаргу сфокусавана на палітвязнях. Да, магчыма, будзе нейкія там аднаўленне дыпламатычнай працы ў Беларусі, там з'явіцца больш дыпламатаў, але гэта таксама ў нашых беларускіх інтарэсах. Але поўнай перазагрузкі там ці змены развароту у міжнароднай палітыцы і прызнання Лукашэнкі я не магу сабе ўявіць цяпер.
Ну, мы многае не маглі сабе ўявіць, Франак, будзем шчырымі, так, цягам 5 год, што адбылося ў нашым рэгіёне ў свеце. Дзякуй вялікі за размову, будзем сачыць, ну, запрашаць далей у эфіры, спадзяёмся, што ўжо хутка будзе нейкае развіццё падзей і добрыя нагоды для гэтага. Дзякуй, Франак.